Кніга прарока Езекііля, раздзел 13. «І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. Сын чалавечы, праракуй супраць прарокаў Ізраіля, праракуй і кажы тым, якія праракуюць ад сябе. Слухайце слова Господа». Гэта кажа Господ Бог. Гора неразумным прарокам, якія ходзяць за сваім духам, а нічога не бачаць. Як лісы сярод руінаў, такімі сталі твае прарокі, Ізраэль. Не ўзышлі вы ў выламы і не пабудавалі мур вакол дому Ізраэля, каб стаяць у баі ў дзень Господаў. Яны бачаць рэчы пустыя і праракуюць ілжыва, кажучы: «Кажа Господ», а Господ не пасылаў іх, і яны чакаюць здзяйснення слова. Ці не мелі вы бачанні падманныя і ці не вясцілі вы прароцтва фальшывае, калі кажаце: «Кажа Господ», хаця я не казаў гэтага. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог. За тое, што вы прадказвалі падманныя і мелі фальшывае бачанне, вось таму я супраць вас, кажа Господ Бог. І рука мая будзе на прароках, якія бачаць рэчы падманныя і прадказваюць хлусліва. Не будуць яны належаць да супольнасці народа майго і не будуць упісаныя ў лік пакаленняў Ізраіля. І не ўвойдуць у зямлю Ізраіля і даведаецеся, што я Господ Бог. За тое, што яны ўводзілі ў зман народ мой, кажучы: «Супакой». І гэта не супакой. І ён будаваў мур, а гэтыя тынкавалі яго. Скажы тым, якія яго тынкуюць, што разваліцца ён, бо пойдзе дождж праліўны, і пашлю я град, што абрушыцца зверху, і раптоўны разбуральны вецер. І вось мур развалены. Ці вам не скажуць, дзе той тынк, якім вы тынкавалі? Таму вось што кажа Господ Бог. І я прывяду дух непагоды дзеля лютасці маёй, і будзе праліўны дождж дзеля майго абурэння, ды град дзеля гневу, каб усё знішчыць. І я выверну той мур, які вы атынкавалі, і зраўняю яго з зямлёй, і пакажацца яго падмурак, і ён заваліцца, а вы на ім загінеце. Тады даведаецеся, што я Господ. Я вылью гнеў мой на мур і на тых, які яго атынкавалі. І скажу вам, няма мура і няма тых, што яго атынкавалі, прарокаў Ізраіля, якія прарочаць пра Єрусалім і бачаць дзеля яго бачанне міру, і няма міру, кажа Господ Бог. І ты, сын чалавечы, звярні сваё аблічча на дачок народа свайго, якія ад свайго сэрца праракуюць. І ты праракуй супраць іх і кажы: «Гэта кажа Господ Бог». Гора тым, што шыюць стужкі на ўсе перагібы рукі і робяць хусткі ўсякага кшталту на галаву, каб лавіць душы. Няўжо вы ловіце душы народа майго і свае душы хочаце зберагчы пры жыцці? І вы знеслаўляеце мяне перад маім народам за жменю ячменю і кавалак хлеба, забіваючы душы, якія не павінны памерці, і ашчаджаючы душы, якія не павінны жыць, калі падманваеце мой народ, які верыць хлусні. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог. Вось я выступаю супраць стужак, якімі вы ловіце душы, як птушак, і пазрываю іх з рук вашых. І душы, якія вы захапілі, выпушчу на волю, як птушак. І паразрываю я вашы хусткі, і вызвалю народ мой з рук вашых, і больш не будзе ён здабычай у руках вашых. І даведаецеся, што я Господ. За тое, што падманам засмуцілі вы сэрца справядлівага, якога я не засмуціў, і ўмацавалі рукі бязбожніка, каб не сыходзіў ён са свае ліхой дарогі ды жыў, не будзеце больш мець бачанняў падманных, і я вызвалю народ мой з рук вашых, і даведаецеся, што я Господ.